Прывітанне, сябры. А мы тут у фанту гуляем. Долучайтеся. Гэта я прапанавала для добрага ранішняга настрою. Наш Лесик ужо і на галаве стаяў, і хуткамоўкі казаў. Таму што чамусьці толькі мае рэчы ты, Палінка, выцягваеш. Ну я не спецыяльна. Разумею. Так, менш размоў. Гуляем далей. Лесик, адварочвайся, а ты, Палінка, цягні наступны фант. Так, Лесик, скажи мне, што рабіць вось гэтаму фанту? Гэтаму фанту. Праквакаць, нібы ён жабка. Вось самы квакай, таму што твой мячик Палінка выцягнула. Зноў? Да што ж такое? Шчасце табе сёння. Квакай, мы чакаем. Ну, добра. Ква. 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 Цудоўная жабка. Гуляем далей. Зноў адварочвацца. Так, а я цягну наступны фант. Так, Лесик, скажи мне, што рабіць вось гэтаму фанту? Ой. Гэтаму фанту праспяваць якую-небудзь вясёлую песню. Рукавічка Касі, правильно? Я. Ну, нарэшце, Касіна рэч трапіла. Спявай, сяброўка. Ха! Гэта я зраблю з вялікім задавальненнем. Песня пра камара. Выконвае спявачка Кася. Ваши аплодысменты. Сеў камарык на дубочак, на зялёненькі лісточак. Ой, люлі-люлі-люлі, на зялёненькі лісточак. Браво! Малайчына, Кася. І зараз ты заданне даваць будзеш. Адварочвайся. Ага. Так, цікава, што я выцягну на гэты раз? Так, Кася, скажи мне, што зрабіць вось гэтаму фанту? Яму прапанаваць яшчэ якую-небудзь цікавую гульню. Кася, твой бантик. І якую гульню ты нам прапануеш? Якую? Ахованки прапаную. І іх вам пакажуць мае любімыя Маша і Мядзведь. Вельмі смешна яны ў гэтую гульню ў мульціку гуляюць. Глядзім. Сапраўды смешна, Кася. Ой, а Кася дзе? Пэўна, схавалася недзе і чакае, што мы яе шукаць будзем. Яна тут? Ага. Сама паглядзі. А, вось ты дзе. Тукі-тукі, Кася. Мы цябе знайшлі. Так хутка? Як вам гэта ўдалося? Па праўдзе кажучы, я бачу, як ты хавалася. Вось яно што. Тады давайте яшчэ раз. Вы лічыце да 10, а я хавацца буду. Кася, пачакай. Нам яшчэ патрэбна вынікі віктарыны падвесці. Па мульціку Вінні-Пух ідзе ў госці. Ну, добра, я не супраць. А якое пытанне мы гледачам задавалі? Я ўжо не памятаю. А я памятаю, яно гучала так. Да каго першага накіраваліся ў госці Вінні-Пух і Пятачок? О, я ведаю. Яны накіраваліся да Пятачка. Кто ходит в гости по утрам, тот поступает мудро. Известно всем тарам-парам, на то оно и утро. На то оно и утро. А куда мы идем? К тебе, конечно. Так, сябры, увага! Пераможцамі віктарыны па мульціку Вінні-Пух ідзе ў госці сталі... Трохгадовы Міхаіл Кухта з горада Барысава, які вельмі любіць маляваць і глядзець нашу праграму. І ён намаляваў нам ажно 2 малюнкі. Ты малайчына, Міша. Віншуем. А яшчэ віншуем сям'ю Кур'яновічаў з Мінска. Кірыл, Міраслаў і Ангелінка, прывітанне вам персанальна ад мяне. І ўсе сённяшнія пераможцы абавязкова атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Умняша». А зараз глядзім яшчэ адзін мульцік, а пасля правядзем новую віктарыну. Таму, паважаныя гледачы, будьце асабліва уважлівымі.
Якое симпатичное гэта маленькое медведянятка. Ага, на мягкую цацку подобное. А ці ведаеце вы, што сваякі нашага бурага мішкі жывуць шмат дзе на планеце? Ну, белый медведь, жыхар поўначы. Правильно, Кася. А яшчэ ёсць, пералічваю, мядзведзь-грызлі, якога можна сустрэць, напрыклад, на Алясцы, і мядзведь-барыбал, які жыве ў Канадзе і Мексіцы. Далей малайскі мішка, жыхар тропікаў і субтропікаў, гімалайскі мішка, ачковы мядзведь, жыхар паўднёвай Амерыцы. Які ты разумны у нас, Лесик. А я ведаю, что медведи, як и я, великие солодкоежки, мед, малинку любят. А у мультику, який мы только что поглядели, и сушками, и цукерками, и вареньем ласуются. Ну, Кася, гэта ж у мультику. Там аўтары што захочаш могуць прыдумаць. Дарэчы, мы ж абяцалі гледачам мультивікторыну правесці. Обяцали, значит, проведем. Только можно я пытание третье задавать буду? Гэта яшчэ чаму? Просто пытания у меня самые суперовские. Гэта и глядачи подсветлить, так, сябры? Во, чули? Я не супраць, каб твоё пытанне было трэцім. А ты, Лесик? Каб з Касяй не спрачацца, лепш з ёй згадзіцца. Ось так бы заўсёды. Тады давайте я пачну. Слухаем цябе уважліва. Пытанне ў мяне па мультику «Далёкі сваяк» такое. Якога колеру там быў чемодан? Ну, Ну, я не памятаю, а ты, Кася? може, ружовый? Не. Зеленый? Так само не. Желтый? Дякую, сябры. У мяне ёсць адказ. Чемодан быў жоўтенькі. І з дапамогай гледачоў Кася дае правільны адказ. Давно приехали. Фути, не укачала? Может, уже познакомимся уже? А цяпер пытанне ад мяне. Чаму Маша, калі ехала на ровары, звалілася ў сланечнік? Цікавае пытанне, Лесик. І нічога цікавага я не бачу. Звычайнае і зусім нескладанае пытанне. Маша просто стала на галаву, таму і звалілася. Ой, А зараз маё супер-пупераўскае пытанне. І оно толькі для вас, нашы паважаныя гледачы. Ці запомнілі вы, які час паказаў будильнік, калі раніцай мядзведь не мог дабудзіцца малых? Складанае пытанне. Нават я не запомніў гэтага. Я ж казала, што мае пытанні самыя лепшыя. Сябры, калі вы ведаеце адказ на Касіна пытанне, дык намалюйце нам яго. І дашліце ў добраранак. Яшчэ раз нагадваем нашы адрасы. Паштовы 220-114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9. Ці электронны добраранак tv@gmail.com. Пераможцы абавязкова атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Умняша». Так што спяшайцеся. Ой, а зараз наш гадзіннік паказвае, што надышоў час паглядзець яшчэ адзін мультфільм. Я таксама лічу, што патрэбныя ўсе, і жучкі, і павучкі, і птушкі, і звяры, і людзі, і, вядома, зайцы. Галоўнае быць сябрамі і дапамагаць адзін аднаму. Якія вы малайцы. Ну а зараз пачынаем з нашымі гледачамі развітвацца. Так, сябры, наперадзе новы дзень. Няхай ён будзе светлым і сонечным. А яшчэ цікавым і разнастайным. Паболей усміхайцеся. Гэта мае словы, Палінка. Пра усмешкі і добры настрой я заўсёды кажу. Ну, сёння і я сказала. Ну добра. Чым болей пра весялосць нагадваць, тым радасней будзе дзень. А мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Нам зноў павесяліцца і пра тое сёе даведацца. Ага.